Так, мое последнее предупреждение. В следующий раз выгоню на улицу. Понятно? Так і атрымалася ў чарговы раз свавольства маленькіх непасед мела сумны вынік. Кацяняты пабілі любімую вазачку гаспадыні і іх выгналі на вуліцу. Тэатральная інклюзіўная студыя «Пінокія» інтэрпрэтавала вядомы верш Самуіла Маршака. Два маленькіх кацяняты пасварыліся ў кутку. Разам са сваімі выкладчыкамі маленькія артысты ўнеслі свае карэктывы. У выніку атрымалася пастаноўка пад назвай «А справа была ноччу». І замест двух кацянят на сцэне аказаліся адразу 4. У нас есть дети, которые с проблемами. Это те, которые ходят ко мне на занятия, и к Ольге Сергеевне, Артем и Андрюша. Ну и естественно, что нам не хватало детей, которые немножко постарше, для того, чтобы все-таки помочь детям маленьким, показать что-то на более высоком уровне. Гаспадыню кацянят згуляла 10гадовая Яна Жыгар. Ужыцца ў ролю, прызнаецца дзяўчынка, было не цяжка. У рэальным жыцці у яе таксама ёсць маленькі жартаўнік – сабака па мянушцы Фікі. Я все время ходила в этот театральный кружок с настроением веселым. Даже если зададут много домашки, то я все равно шла с улыбкой на лице. Мне нравится очень заниматься в театральной студии. Ініцыятарам ідэі стварэння інклюзіўных тэатральных студый выступила Беларуская асацыяцыя дапамогі дзецям-інвалідам і маладым інвалідам у партнёрстве з Брэсцкім абласным цэнтрам карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі. У межах ініцыятывы была арганізавана работа 6 тэатральных студый у 6 установах Брэста. У перыяд навучання студыі наведалі каля 65 дзяцей і маладых людзей з інваліднасцю. Данная инициатива родилась из-за потребности некой социализации, реабилитации людей с инвалидностью, детей. Объединяя семьи, мы начали работать над тем, как средствами искусства дети могут объединиться и проявить свои творческие способности. У перыяд навучання тэатральныя студыі ў малых групах рыхтавалі невялікія пастаноўкі, рэпрызы, этюды. Сёння у іх своеасаблівы дэбют. Кожны з акцёраў паказаў, хто на што здатны. Как показывает практика, реабилитация искусством, она наиболее успешна. Чего нельзя добиться медикаментозным вмешательством, можно добиться силой искусства. Чем больше людей будут узнавать о тех возможностях, о безграничных талантах детей с особенностями в развитии, тем лучше, потому что многие даже не задумываются, что дети с особенностями настолько талантливы. На тэатральным паказе праца ў гэтым накірунку не скончыцца. У арганізатараў і ўдзельнікаў ініцыятывы яшчэ шмат ідэй і задумак. Анастасія Кузіш, Сергей Мацевічук, тэлерадыёкампанія «Брэст».